4 гады зняволення — гэта тысячы начэй, напоўненых адной і той жа марай: проста абняць блізкіх і вярнуцца да чалавечага жыцця. Але як выглядае тая самая апошняя ноч, калі ты дакладна ведаеш: заўтра брама адчыніцца? Трэба разумець псіхалагічны стан вязня перад вызваленнем. Вось ведае чалавек, што заўтра ён выйдзе на волю. Это одна сітуацыя, і это яна вельмі хвалююча, вельмі стрэсавая, таму што чалавек адбыў доўгі час у зняволенні, у, ну, зусім ненармальная для вольнага чалавека умовах, калі ад цябе нічога не залежыць, калі ты сам сабе нават не належаш у поўнай меры. І заўтра все зменіцца. І одна сітуацыя, калі вернецца просто чалавек, выйдзе на волю, яго сустрэне там родныя, блізкія, прыедуць дадому. Іншая справа, калі зараз вось, што датычыць палітвязняў, которые не ведаюць, што іх увогуле чакае, куды, дзе яны апануцца, як што з імі будзе.